Мяняцца ролямі з бацькамі вельмі няпроста. Калісьці яны даглядалі нас у дзяцінстве, а наша чарга прыходзіць у іх старасці. І таму, каб прайсці гэты перыяд, прыняць яго і пражыць годна, мы з вамі сёння разгледзім цытаты з кнігі «Я занадта маладая, каб быць такой старой» Попі Сміт. Таксама пачытаем парады прафесійнай сядзелкі, якая ўжо 15 гадоў даглядае нямоглых старыкоў. Ну і, канешне, самае галоўнае, разгледзім з вамі гісторыі з Бібліі пра старасць. Запрашаю на утульную тэрыторыю жанчын надзеі. Жанчыны надзеі. Вітаю, дарагія дзяўчаткі, я Тацяна Немчанінава зноў з вамі і вельмі ўдзячная за падтрымку гэтага праекту, за вашу зваротную сувязь. Гэта заўсёды каштоўна. Калі вам ёсць што сказаць, абавязкова скажыце ў каментарах ці ў лісце да мяне, я кожны раз чакаю. А гэту перадачу я хачу прысвяціць сваёй сяброўцы, якая жыве паміж 2 гарадамі і 2 сем'ямі. Кожнае выходнае яна ездзіць да старэнькіх бацькоў. Мама з цяжкасцю рухаецца, а тата даўно страціў зрок. Яна навучылася касіць, кансерваваць кабачкі і песціць старых, як малых. А ў будні мая сяброўка ходзіць на працу ў вялікім горадзе, водзіць сына на развівашкі, уладкоўвае здымную кватэру і збудоўвае сваю сям'ю. Яна часта стамляецца і адчайваецца, але шукае падтрымку ў Бога. Такі шлях сапраўды складана прайсці адной. І сёння мы разам пашукаем апірышча і пацяшэння ў такой сітуацыі. У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына. Прадмова да Бібліі. Лекі для цела. Калі жанчына знаходзіцца ў сярэднім узросце, яна можа адчуваць сябе заціснутай паміж падрастаючымі дзецьмі і старэючымі бацькамі. Гэта нялёгкі час, ёй трэба мець удвая больш увагі, любові і вытрымкі. І ў той жа час ёй трэба дзяліць сваю увагу, любоў і вытрымку на 2 паловы. Ты можаш вырашыць праводзіць больш часу з бацькамі, бо ў вас застаецца ўсё менш і менш такіх магчымасцяў, і пры гэтым адчуваць, што грэбуеш мужам і дзецьмі. Або наадварот, хатнія справы і сямейныя клопаты так зацягваюць, што ты адчуваеш віну перад бацькамі. Дарагая дзяўчынка, калі ты праходзіш падобны перыяд, я хачу падтрымаць цябе. Падзялюся некаторымі тэзісамі з кнігі пад назвай «Я занадта маладая, каб быць такой старой» амерыканскай аўтаркі, якая паходзіць з Великабрытаніі, Попі Сміт. Яна выйшла замуж і пераехала за мужам у ЗША. Адаптацыя да новай краіны і новага ладу дапамагла ёй знайсці Бога і базаваць сваё жыццё на яго ісцінах. Так нарадзілася некалькі кніг, у тым ліку і тая, пра якую мы сёння паразмаўляем. Яна паказвае жанчынам, як сустрэць перамены, звязаныя з узростам, бясстрашна і нават весела. У кнізе ёсць і гумар, і сур'ёзныя развагі. Попі Сміт закранае тэмы насычанасці твайго жыцця ў сярэднім узросце, здароўя і знешнасці, адносінаў з падрастаючымі дзецьмі і тое, што нас цікавіць сёння, клопат пра пажылых бацькоў. Мы памятаем часы, калі яны клапаціліся пра нас і рабілі тое, што мы яшчэ не ўмелі самі. Нацягвалі на нашы ножкі калготы, якія ніяк не хацелі апранацца, памятаеце? Гатавалі нам смачную ежу, набывалі канцылярыю ў школу, перавязвалі паранены пальчык, запісвалі да стаматолага і ўвесь час сядзелі побач у кабінеце доктара. А цяпер настаў час памяняцца месцамі. Цяпер ужо мы нацягваем панчохі на іх ацёкшыя ногі, якія перасталі слухацца. Гэта не проста прыняць. Попі Сміт прыводзіць у сваёй кнізе некалькі спосабаў падрыхтавацца да такіх пераменаў. Па-першае, нам патрэбна цярплівасць і эмпатыя. Ніхто не губляе незалежнасці без барацьбы. Бацькам таксама цяжка прыняць свой стан. Яны могуць злавацца, капрызіць, закрывацца ў сабе. Улічвайце гэта. Якраз эмпатыя і ёсць здольнасць удзельнічаць у жыцці іншага чалавека з яго пункту гледжання, не са свайго ўласнага. Паспрабуйце паставіць сябе на месца сваіх бацькоў і адчуць тое, што яны адчуваюць. Не прымушайце іх пачувацца дзіцём, якому патрэбны нагляд.
Вельмі важны момант, больш за фізічную дапамогу ім патрэбна эмацыйная і духоўная падтрымка. Задавайце пытанні, выслухоўвайце адказы, арганізуйце візіты іх сяброў і духоўнага настаўніка. Па-другое, калі вашыя бацькі яшчэ могуць самі сябе абслугоўваць, пагаварыце з імі загадзя пра магчымую залежнасць ад вас. Спытайце, як яны хочуць, каб вырашыліся іх справы. Калі цяжка пра гэта гаварыць, падзяліцеся сваімі думкамі, што б вы хацелі зрабіць у такой сітуацыі. Яны могуць адчуць вялікую палёгку, калі змогуць пагаварыць з вамі пра гэта. Запэўніце бацькоў, што вы гатовыя клапаціцца пра іх, але пры гэтым не спрабуйце ўмешвацца ў іх жыццё. Вам патрэбна канкрэтная інфармацыя пра пажаданні бацькоў, напрыклад, якую медыцынскую дапамогу яны хочуць, ці адклалі нейкія фінансы на гэты выпадак, дзе б яны хацелі жыць, калі не змогуць клапаціцца пра сябе, ці ёсць у іх актуальнае завяшчанне, дзе захоўваюцца важныя дакументы. Правядзіце сямейную сустрэчу, перш чым прымаць няпростыя рашэнні. Уявіце сябе камандай, у якой удзельнічаюць усе члены сям'і, нават тыя, з кім, магчыма, сапсаваныя адносіны. Уключыце і саміх бацькоў у працэс прыняцця рашэнняў. Табе няпроста, калі твая маці ці тата становіцца тваім дзіцём, але і ім цяжка. Лічыся з іх меркаваннем і жаданнямі, дапамажы захаваць самастойнасць, хоць у нечым. Попі Сміт піша пра яшчэ адзін пункт у шэрагу складаных падзей. Табе трэба падрыхтавацца да таго часу, калі бацькоў не стане. Гэта нешта зусім новае. Не толькі таму, што іх табе ніхто не заменіць, але і таму, што ты сама пяройдзеш на адно пакаленне вышэй. Ты можаш адчуваць гнеў, пакінутасць або пустэчу. Пражыві гэтыя пачуцці, і калі адчуваеш, што хацела б праходзіць гэта не адна, звяртайся па дапамогу да мужа, псіхолага, сяброў і абавязкова да святара. Перадача для тых, хто створаны натхняць і свяціць. Не губляць надзеі і дарыць яе іншым. Я памятаю, у праваслаўным малітваслове неяк убачыла малітву для тых, хто даглядае нямоглых. Па сваёй маладосці і наіўнасці тады я падумала, навошта такое? Малітва патрэбна самім нямоглым, а не тым, хто мае сілы і здароўе даглядаць іх. З таго часу ў мяне нарадзілася 3 дзяцей, і я ўжо сама склала мноства малітваў для тых, хто клапоціцца пра іншых, бо гэта сапраўды вельмі няпростае служэнне, і адной спраўляцца з ім невыносна, патрэбна духоўная падпітка. І гэта я кажу пра маленькіх дзетак, якія з кожным годам становяцца ўсё больш і больш самастойнымі. Старэеш, наадварот, з часам самастойнасць толькі губляюць. І куды складаней прыняць, што табе цяпер непадуладнае тое, што раней давалася з лёгкасцю. Калі чалавеку самому няпроста з сабой, то іншым з ім яшчэ складаней. Таму галоўнае на гэтым шляху шанаваць сваіх бацькоў, праяўляць любоў, клопат, дазваляць ім як мага больш незалежнасці і як мага даўжэй. І абавязкова прасіць Бога накіроўваць цябе, каб служыць з мудрасцю і ветлівасцю. Пра духоўныя аспекты гэтай няпростай сітуацыі мы пагаворым пасля музычнай паўзы. Небесный мой, уладарцу свету, да тебе голос мой, почуй молитву эту, выслухай мяне, выслухай мяне, о Абойша, милый тата. Буду я с тобой, о Абойча. Усё, что прагну я с тобою быть, ты мне даси, я знаю, будет так.
носи, я знаю. О, Абойча, милый тата мой, о, Абойча, буду я с тобой, о, Абойча, все, что прагну я с тобою быть, ты мне даси, я знаю, будет так. Абойча, милый тата мой, о, Абойча, буду я с тобой, о, Абойча, все, что прагну я с тобою быть, ты мне даси, я знаю. О, Абойча, милый тата мой, о, Абойча, буду я с тобой, о, Абойча, все, что прагну я с тобою быть, ты мне даси, я знаю, будет так. У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына, прадмова да Бібліі. Лекі для душы. Дарагія дзяўчаткі, вы слухаеце праект «Жанчыны надзеі», які падбадзёрвае жанчын у 125 краінах свету. Мы можам адчуваць сувязь з іншымі слухачкамі, маліцца за іх і прымаць іх малітвы за сябе. Гэта ўжо цешыць, праўда? Сёння мы размаўляем пра падтрымку сталых бацькоў. Шматлікія біблійныя героі паміралі аднаімгненна і да канца выконвалі свой доўг. Ну, напрыклад, Маісей да 120 гадоў вёў ізраільскі народ, а скончыў свой зямны шлях, як і яго брат Аарон, узышоўшы на гару. Бог загадаў яму пайсці туды, каб паглядзець зямлю абяцаную, у якую ён не ўвойдзе, і там на гары памерці. Сказана пра Маісея, што памёр ён паводле слова з вуснаў Бога. Меў 120 гадоў, калі памёр, але вочы ягоныя не былі прыцьмёныя і сіла ягоная не пакінула яго. Абрагам увогуле нарадзіў сына ў 100 гадоў. Сары было 90, калі ў яе з'явіўся першынец. Усё ж працягласць жыцця тады была даўжэйшай, і тыя 100 гадоў, гэта не нашы сённяшнія 100 гадоў. Усяго Абрагам пражыў 175, але дакладна гэта была ўжо не маладосць. І пры гэтым у тыя часы былі ўзроставыя абмежаванні для служэння. Напрыклад, лявітам, служыцелям храма, якія спявалі і гралі на музычных інструментах, было дазволена служыць у скініі да 50гадовага ўзросту, як наша пенсія амаль што. Ужо тады меркавалі, што старасць можа стаць перашкодай для паспяховага выканання абавязкаў. Але пры гэтым Біблія шануе старасць і паказвае яе як дабраславенне. У 91-м псальме Бог дае абяцанне тым, хто любіць яго. Доўгімі днямі насычу яго і дам убачыць збаўленне маё. У кнізе Лявіт, 19 раздзел 32 верш, загад Бога. Перад сівой галавой устань і шануй аблічча старога, і бойся Бога твайго. Наколькі ж гэта важна, калі сам Бог ставіць загад шанаваць старасць побач з прыказаннем баяцца Бога. Таксама ў кнізе Йова 12:12 сказана: «Старыя маюць мудрасць, а хто жыве доўга – разуменне». Пра мудрасць старэчую ёсць асобная гісторыя ў Бібліі, зараз распавяду яе вам. Паставілі ў Ізраілі новага валадара, сына Саламона Рэхабаама. Ён быў нявопытны яшчэ, прыходзіць да яго падняволены і кажа: «Бацька твой, папярэдні валадар, зрабіў ярмо наша цяжкім, а ты дай нам палёгку, і мы будзем служыць табе». Малады валадар не ведаў, што адказаць, і ўзяў 3 дні на раздум'і. Спачатку радзіўся са старшынямі, якія былі дарадцамі яшчэ яго бацькі. Яны падказалі Рэхабааму быць добрым з народам і даць палёгку, каб ён верна служыў валадару ўсе дні.
Потым валадар парадзіўся з моладдзю, якая расла разам з ім. Юнакі ж рэкамендавалі зацягнуць лейцы і нагнаць на народ страху, адказаць так: «Мезенец мой таўсцейшы за сцёгны бацькі майго. Ён наклаў на вас ярмо цяжкае, а я павялічу яго. Бацька караў вас пугамі, а я буду караць скарпіёнамі». І Рэхабаам выбраў шлях суворага валадара, адказаў народу па парадзе юнакоў. І народ не стаў падпарадкоўвацца такому валадару. Калі ён паслаў да іх наглядчыка збіраць даніну, сыны Ізраіля закідалі яго камянямі да смерці. І тады сам валадар Рэхабаам спалохаўся і уцёк. Гэта старазапаветная гісторыя вучыць нас паважаць мудрасць сталых, прыслухоўвацца да іх. Людзі, нямоглыя фізічна, могуць заставацца пры добрым розуме, і ставіцца да іх трэба як да разумных, з пашанай. Варта прасіць парады, запытваць іх меркаванне не толькі адносна іх асабістых спраў, але і агульных або вашых. І тым не менш, не буду маляваць ідэальную карцінку ідэальнай старасці. Вось некалькі парад, напісаных прафесійнай сядзелкай з 15-гадовым досведам, якія дапамогуць у камунікацыі з пажылымі сваякамі. Не чакай задавальнення ад гэтых зносінаў. Тады зможаш атрымаць яго з большай верагоднасцю, але і гэта недакладна. Спрабуй атрымліваць задавальненне ад сваёй рэакцыі. Напрыклад, калі цябе чакае цяжкая размова з бацькамі, настройся, каб не сарвацца і не праявіць гнеў. І парадуйся, пахвалі сябе, калі ў цябе атрымаецца. Гэта як дзіцячая гульня на слабо. Гулялі ў такую? А слабо табе ўтрымацца, слабо не раззлавацца, слабо не пасварыцца. Ну і падумай, што гэта не толькі твае бацькі, гэта хутчэй за ўсё ты сама праз 20, 30 або 40 гадоў. Пастарайся вывучыць іх магчымасці. Калі ты маеш справу са сляпым чалавекам, паспрабуй зразумець, як гэта нічога не бачыць. Намацвай дарогу ў цемры. Рабі звыклыя справы з заплюшчанымі вачыма. І ты зразумееш, што яны не здзекуюцца з цябе, яны пакутуюць. Пакутуюць ад таго, што іх магчымасці ўвесь час змяншаюцца. Яны змагаюцца з бяссіллем і стрэсам. Але гэта трэба прыняць як плату за доўгае жыццё. Яно ж не заўсёды было такім. Гэта нармальная сітуацыя для людзей іх узросту. Жыццёвая заканамернасць. Ісаак у старасці саслеп, памятаеце, ён дабраславіў Якуба замест Эзава, бо нічога не бачыў і ляжаў бездапаможным у ложку. Давід у старасці таксама ляжаў у ложку пад мноствам коўдраў і ніяк не мог сагрэцца, ажно сярод служанак трымалі маладую дзяўчыну, якая клалася побач, каб саграваць нямоглага валадара. Не ўступай у канфлікт. Сталыя людзі злуюцца і агрэсуюць, бо найперш незадаволеныя сабой, сваім становішчам. А іх прыдзіркі да цябе – гэта толькі рэха іх унутранага стану. Не паддавайся, не адказвай на кпіны і заўвагі, перамяняй тэму размовы. Вазьмі за практыкаванне проста ўзяць і змяніць вектар гутаркі. Навучышся прымяняць гэта ў спакойнай сітуацыі, зможаш потым і ў канфліктнай. Не спрачайся з імі, не папракай, яны сапраўды могуць шмат што не памятаць, у тым ліку і свае рашэнні. Калі ты разумееш, з кім маеш справу, ўсё становіцца прасцей. Вы не на роўных. Перад табою хворы чалавек, і на гэта трэба рабіць зніжку. Дары ім уражанне. Гэта адцягвае ад думак пра іх няпростае жыццё. Толькі не навязвай тое, што цікава табе, ці што з твайго гледзяшча павінна зацікавіць іх. Прыглядайся, прыслухоўвайся, лаві ноткі настрою і адсачы, што выклікае іх інтарэс. А потым падсоўвай розныя справы. Не абавязкова важныя. Нехта любіць вязаць, нехта набірае свае старыя рэцэпты на кампутары, нехта слухае аўдыакнігі, а нехта на лаўцы размаўляе з суседзямі. Гэта для іх пасільныя заняткі. І калі нешта сапраўды здольнае адарваць іх думкі ад уласнай нямогласці, падтрымлівай, не давай ім адчуць сябе абузай. Як казаў 80-гадовы Барзілай у другой кнізе Самуэля, маю сёння 80 гадоў.
Ці я адрозню, што добрае, а што кепскае? Ці будзе смакаваць мне ежа і пітво? Ці магу я яшчэ слухаць голас спевакоў і спявачак? Навошта слуга твой мае быць цяжарам для гаспадара майго? Уражанні дапамогуць вашым бацькам як мага менш думаць пра гэта і не пачувацца цяжарам. А яшчэ смех. Знайдзі тое, што іх весяліць, і смейцеся разам. Не вінаваць сябе. Заўсёды ёсць пра што шкадаваць, думаць, што нешта не дарабіла, зрабіла не так. Ты робіш усё, што можаш. І далёка не ўсё ў гэтай сітуацыі залежыць ад цябе. Усе старэюць, марнеюць і паміраюць. Гэта цыкл жыцця. Бог сказаў Адаму: «У поце аблічча твайго будзеш есці хлеб, аж пакуль не вернешся ў зямлю, бо з яе ты ўзяты, бо пыл ты і ў пыл вернешся». У кнізе Эклезіяста сказана: «І вернецца парахно ў зямлю, чым яно і было, а дух вернецца да Бога, які даў яго». І я, і ты таксама калісьці вернемся ў пыл. А пакуль наша роля іншая – быць апірышчам таму, хто бліжэй да вечнага жыцця. Таму нам трэба клапаціцца пра сябе і даваць сабе адпачынак. Прабачай. Не старайся даказаць, перамяніць іх погляды, пакідай сітуацыі нявырашанымі, а размовы няскончанымі. Пераступай праз непаразуменне і ідзі далей. Калі сёння не прабачыш, заўтра ўжо можна не мець такой сітуацыі. Сядзелка, якая даглядала не аднаго старыка, кажа так: «Я наладзіла стасункі са сваёй маці пасля таго, як пакінула нейкія моманты незакрытымі. Калі мне было 20, я думала, вось зараз я трошкі патлумачу, і яна ўсё зразумее. А яна не зразумела. І таму я навучылася не закрываць тэмы, а проста ісці далей. Яна прыдумала для сябе тэхніку 5 хвілін. Проста выходзіць з памяшкання, сядзіць 5 хвілін у цішыні, ні пра што не думаючы, а потым з новымі сіламі вяртаецца да сваіх старычкоў. Лекі для душы. У старасці ёсць свае дабраславенні, вопыт і мудрасць. Ёсць і заганы, нямогласць і раздражнёнасць, але 2 бакі медаля ёсць у кожным нашым перыядзе. Маладосць, хоць і поўная сіл, але ж такая неразумная, і пры гэтым мы не цураемся яе. Старасць таксама можна і варта прымаць з удзячнасцю. Наша задача не дадаць да цяжкасцяў бацькоў яшчэ і адзіноту. У псальме 71:9 ёсць такія словы: «Не адкінь мяне ў час старасці маёй. Калі знікнуць сілы мае, ты не пакінь мяне». Гэта зварот да Бога, але і нам, дзецям, ён служыць напамінам не пакідаць састарэлых, можа нават і невыносных бацькоў, маліцца за іх і за сваё служэнне ім. Давайце зараз разам гэта і зробім. Дарагі Господ, дзякуй за маіх бацькоў. Дзякуй, што падоўжыў іх дні. Божа, калі ласка, зменшы іх пакуты, фізічныя, пашлі добры стан і душэўныя, дай добры настрой, дай прымаць сваю старасць як дар і не пачувацца цяжарам для іншых. Дапамажы, Божа, нам, дзецям, быць здольнымі падтрымліваць іх, зносіць капрызы, не крыўдаваць і казаць добрыя словы. Дай Божа, у гэты няпросты перыяд мець добры запас сіл, каб вытрымліваць і стрымлівацца. Аднаві, Господі, у любові, напоўні ёй нашыя сэрцы. Дай змаўчаць там, дзе варта маўчаць, і гаварыць там, дзе варта казаць. Дай, Господі, каб старасць не была пакутай ні для нашых бацькоў, ні для нас. Навучы бачыць ва ўсім дабро, якое Ты падрыхтаваў для нас. У імя Ісуса Хрыста. Амен. Скарбонка. Дарагія дзяўчаткі, сёння мы размаўляем пра старасць бацькоў і нашу магчымасць паслужыць ім у гэты час. Паспрабуйце глядзець на іх не як на няздольных, буркатлівых і абцяжарваючых. Паспрабуйце глядзець на іх з захапленнем. Так, як калісьці, калі мама выходзіла ў двор і размаўляла з тваім крыўдзіцелем. А потым з добрай усмешкай, гледзячы табе ў вочы, вярталася дадому, а завіткі яе валасоў гойдаліся над плячыма, нібыта ў запаволенай здымцы. І ты глядзела на маму, як на супергераіню.
яна ўсё тая ж. Пачытаем з вамі захапленне мамай у вершы Яўгеніі Янішчыц «Мама». Не, ўсё-ткі не я, мама моя паэтэса, са шчымлівай грудною песняй, з клопатамі пякучымі пра поле, балацявіну, пра тое, як спорна вучыцца ў горадзе меншаму сыну, пра старое гняздо буслішына, што разбурыў вятрыска. Бачу, паўстала сцішана панад айчынным прысакам з 5-месячным на руках у скаромнай чорнай спадніцы. Маму палохае страх, як жыць адной маладзіцы. Мільгае за поўнач акно яе, удовай не спіцца, машынка стукоча, і мама пяе, абшывае сваю велясніцу, каму за пакосы, каму за каня, каму за шчырае дзякуй. Сустракае яна і прысветласць дня усмешкай, адвыклася плакаць, позна класціся, рана ўставаць. Рана ўставаць не бяліцца, панад загонамі шчыраваць, панад калыскай маліцца, у чарадзе праліўных нядзель не прапусціць грыбочка. Кароткі, як шчасця, уходжаны дзень, яшчэ карацейшая ночка. Дыхае вольнымі мама грудзьмі, калі вяртаемся з поля. Шчувае, драціну з дарогі здымі, іншаму ног не паколе. Кажа, ападзены дол замялі. Выткаўся жнівень раскошны. Здымі сандалікі, не бойся зямлі, не бойся, дзіцятка, пожні. Прыеду, кветка чакання ў акне, міргае, цвіце ў адзіноце. А вершы баюся чытаць, каб мяне на глухой не злавіла ноце, мама, моя паэтэса. Скарбонка. Бог стварыў жанчын з асаблівай ласкай і здольнасцю клапаціцца пра іншых. Гэта не значыць, што мужчыны не могуць. Вядома, і мужчыны могуць клапаціцца, але ёсць нешта суцяшальнае ў пяшчотным голасе і дотыку жанчыны, што робіць яе асаблівай даглядчыцай. Дарагая дзяўчынка, калі хтосьці пастаянна залежыць ад цябе, я ведаю, што гэта цяжкая праца. Але ў той жа час гэта асаблівы прывілей. Бог даў табе такую здольнасць, такую сітуацыю, і ён дасць табе сілы і павагу да чалавека, які мае ў табе патрэбу. Я, Таццяна Немчанінава, шчыра захапляюся табой, любая сяброўка. Распавядзі мне падрабязней пра тваю сітуацыю, каб я магла маліцца за цябе. Пішыце па электронным адрасе womenofhope.bel у адно слова @gmail.com або па наземнай пошце Трансусветнае радыё, праграма «Жанчыны надзеі», паштовая скрыня 45, індекс 224 020, горад Брэст 20. Далучайся да тэлеграм-аккаунту «Жанчыны надзеі». У Бога дастаткова сіл, і ён здольны ператварыць гэты няпросты перыяд у лепшыя гады твайго жыцця. Да хуткай сустрэчы, моя каштоўная жанчына надзеі. Ты сваёй моцай пануеш навекі, шчасце таму, хто з табою жыве. Мора і суша, і ўсе чалавекі, цэлы сусвет пяе. Ты сваёй моцай пануеш навекі, шчасце таму, хто з табою жыве. Божа ласкавы да ўсіх чалавекаў, выслухай словы мае. Да душы наблізься маёй, я шукаю цябе штодня. Чысціні нябёс, дай жа сэрцу майму агня. Да душы наблізься маёй, не закрый ад мяне свой твар. Я схілюся прад табой, мой адзіны валадар. Сваёй моцай пануеш навекі, шчасце таму,
Спрачаемся, чалавекі, цэлы сусвет пяе. Ты сваёй моцай пануеш навекі, шчасце таму, хто з табою жыве. Можа, ласкавы да ўсіх чалавекаў, выслухай словы мае. Да душы наблізься маёй, я шукаю цябе штодня. Прагну чысціні нябёс, дай жа сэрцу майму агня. Да душы наблізься маёй, не закрый ад мяне свой твар. Я схілюся пра